Больш за 200 хлопчыкаў і дзяўчынак сабраў фестываль па спартыўным скалалажанні Baby Fest. У свяце прынялі ўдзел дзеці з Магілёва, Шклова, Мінска і Гомеля. Юныя скалалазы пераадольвалі маршруты рознага ўзроўню складанасці, а таксама спаборнічалі ў шматлікіх гульнях і конкурсах. Што запомнілася і спадабалася юным скалалазам, даведаліся нашы корэспандэнты. Ставіць ещё на самыя такія тонкія камешкі ногі. Ну, мне больш чым панравілася залезць наверх і спрыгнуць вниз. Это вообще не сложно, главное правильно подойти к этому. Мне нравится лазать, браться за всякие штуки и преодолевать препятствия. У нас можно горки одолеть просто до середины, а потом наоборот было весело. Арганізатары плануюць зрабіць фестываль традыцыйным і праводзіць яго два разы на год. Чарговае свята для маленькіх скалалазаў у Магілёве пройдзе летам.